Прывітанне, я Бандзі. Прапаную сёння паслухаць гісторыі пра катоў у мастацтве. А распавядзе іх нам мой сябар, кот вучоны. Дзень добры, маі дарагія слухачы і гледачы. Думаю, вам вядома, што людзі заўжды захапляліся намі, коцікамі, і выяўлялі сваю любоў да нас у розных творах таго, што яны клічуць мастацтвам. Зараз я раскажу вам пра катоў і іх уплыў на чалавечую творчасць. А пачну я свой аповед здалёк, з Ірландыі. Гэты востраў называюць смарагдавым. Круглы год ён пакрыты зелянінай з-за свайго мяккага клімату. Хрысціянства прыйшло ў Ірландыю ў 5 стагоддзі нашай эры, дзякуючы шмат у чым намаганням святога Патрыка. Ён вельмі шануецца хрысціянамі ўсіх канфесіяў. Часам кажуць, што святы Патрык прынес пісьменства і выгнаў змеяў з Ірландыі. Гэта, вядома ж, міфы. Але гэта не замінае ірландцам весела святкаваць па ўсім свеце 17 сакавіка, дзень свайго любімага святога. Ірландыя не пацярпела ад нашэсцяў германскіх плямёнаў і войнаў, якія суправаджалі распад Рымскай імперыі. У ірландскіх кляштарах захоўваліся і развіваліся лацінская пісьмовая культура і адукацыя. Манахі ў тыя далёкія часы стваралі рукапісныя кнігі і ўпрыгожвалі іх цудоўнымі ілюстрацыямі. Да нашых дзён захавалася некалькі ілюмінаваных манускрыптаў, створаных у той час. Гэты стыль у выяўленчым мастацтве з яго характэрнымі элементамі, якія пераплятаюцца, называюць астраўным мастацтвам ці гіберна-саксонскім стылем. І каго ж мы бачым на малюнку ў Евангеллі з Ліндысфарна? Ката. А ў 9 стагоддзі нашай эры адзін з ірландскіх манахаў напісаў вось такія радкі. Я і пан Гурбан мой кот маем цэлы 100 работ. Мая справа Бога чціць, а яго мышэй лавіць. Больш за ўсё люблю чытаць, з кнігай ночыць і дняваць. У ката сваё на ўме, толькі мышкі ў галаве. Не самотна нам зусім, мы без справы не сядзім. Кот пільнуе свой абед, я чытаю запавет. Кот палюе на мышэй, ён за іх заўжды спрытней. Я ж на сэнсы паляўнік, каб хаос у свеце знік. Кот глядзіць у цёмны кут, можа мыш крабецца тут. Б'юся ў цемрадзе і я над пытаннямі быцця. Кот шчаслівейшы за ўсіх, калі піск мышыны сціх. Ну а я рад кожны раз, калі змог знайсці адказ. Я і пан Гурбан мой кот, нам жывецца без журбот. Справы мы сваёй майстры і сапраўдныя сябры. Ён адважны мышалоў, вораг шэрых грызуноў. Я ж над кнігамі сяджу, з цемры я святло раблю. Атрымліваецца, што гэта мы, каты, навучылі людзей упартасці і засяроджанасці, якія неабходныя для творчасці. А цяпер давайце перанясемся ў эпоху адраджэння, у тыя часы, калі тварыў вялікі Леанарда да Вінчы. Усе ведаюць знакамітую Мону Лізу, але ці ёсць на карцінах Леанарда коцікі? Не. І ўвогуле, з жывёлаў на захаваных палотнах пэндзля Леанарда можна ўбачыць толькі гарнастая і авечку. А вось у альбомах з малюнкамі вялікага мастака коцікаў мноства. Яны мыюцца, гуляюць ці палююць. На гэтых накідах Леанарда адлюстраваў Мадонну, 2 немаўлятаў, Ісуса і Яна Хрысціцеля, і
кошку. А гэта адзін з эскізаў да Мадонны з коткай. Немаўля ціскае кошку, якая штосілы ухіляецца ад удушлівых боскіх абдымкаў. Любая котка – гэта шэдэўр, створаны прыродай, пісаў Леанарда. І многія мастакі былі згодныя з вялікім майстрам. Паглядзіце на гэтую гравюру, якая паказвае святое сямейства. На ёй маленькі Ян Хрысціцель дражніць коціка. Кошка – важная сэнсавая дэталь на карцінах. Часцяком яе малявалі з дзецьмі, каб падкрэсліць пяшчоту, спакой і сямейную утульнасць. На партрэтах юных паненак коткі сімвалізуюць зграбнасць і прыгажосць сваіх гаспадынь. Калі на карціне кот крадзе ежу, гэта адлюстроўвае захапленне іх спрытам і кемлівасцю. А зараз вернемся да літаратуры. Калісьці ў Германіі жыў пісьменнік Эрнст Тэадор Вільгельм Амадей Гофман. Ва ўсім свеце вядомая яго казка «Шчаўкунок і мышыны кароль». Але сёння я хацеў бы распавесці пра іншы яго раман. Жыццёвыя погляды ката Мура разам з фрагментамі біяграфіі капельмайстра Яханеса Крайслера, выпадкова знойдзенымі сярод аркушаў макулатуры. Змест рамана не менш заблытаны за яго назву. Уявіце, выдаўцу прыносяць кнігу, напісаную нейкім катом Мурам. Ён, нават не зірнуўшы на яе, аддае рукапіс у друк. І толькі пасля таго, як кніга надрукаваная, выдавец бачыць, што ў аповесці ката Мура ёсць устаўкі з зусім іншай кнігі – біяграфіі капельмайстра Яханеса Крайслера. Аказваецца, кот Мур выкладаў свае жыццёвыя погляды на лістах, вырваных з кнігі свайго гаспадара. Калі я прачытаў нататкі Мура, то быў уражаны яго мудрасцю і талентам. Мне вельмі даспадобы яго думка. Няма нічога больш прыемнага за стан задаволенасці сабой. Цяпер я заняты пошукамі іншых твораў гэтага геніяльнага ката. Асабліва мне хацелася б прачытаць яго палітычны трактат пад назваю «Пра пасткі і іх уплыў на мысленне і дзеяздольнасць катоў». Размаўляючы пра літаратуру, нельга не згадаць чэшырскага ката. Гэты кот умеў раставаць у паветры, пакідаючы бачнай толькі сваю усмешку. Льюіс Кэрол не прыдумваў чэшырскага ката. У англійскай мове ёсць выраз «to grin like a Cheshire cat» – сарданічна пасміхацца, як чэшырскі кот. Кажуць, што на гербе аднаго з першых графаў Чэшыра былі намаляваныя львы, як тыя, якіх вы бачыце на гэтым малюнку. Але львы ў Англіі не водзяцца. Таму простыя людзі лічылі, што гэта ўсмешлівы кот. А ўласцівасць нечакана з'яўляцца ці знікаць – гэта характэрная рыса катоў-прывідаў, якія водзяцца ў шмат якіх мясцінах, у тым ліку і ў графстве Чэшыр. Кошкі з Дані водзяцца і ў Японіі. На гэтым малюнку Утагава Куніёсі адлюстраваў сустрэчу такога ката з акторам Іцімура. Утагава Куніёсі, адзін з найбуйнейшых японскіх мастакоў і майстроў каляровай гравюры, вельмі любіў коцікаў. Дарэчы, гэта яго аўтапартрэт. Калі ў 1842 годзе улады забаранілі адлюстроўваць тэатральныя сцэны, актораў і гейшаў, Утагава Куніёсі стварыў цэлую кашэчую серыю. У 1833-34 гадах мастак Хіросігэ зрабіў серыю гравюр
на якіх адлюстраваў стаянкі для адпачынку уздоўж дарогі з Эда у Кіёта. А ў 1850 годзе Утагава Куніёсі напісаў пародыю на гэтую серыю. Трыпціх пад назвай «53 станцыі Токайдо», дзе кожная станцыя прадстаўленая коцікамі. На карціне аўстрыйскага мастака Карла Калера катоў менш – 42. Але гэтая карціна памерам 180 на 260 сантыметраў і вагой каля 103 кілаграмаў самае вялікае палатно, на якім намаляваныя каты. Напрыканцы сваёй кароткай лекцыі я хацеў бы распавесці вам пра англійскага мастака Луі Вільяма Вэйна. Калі яго жонка цяжка захварэла, каб пацешыць яе, Вэйн навучыў свайго чорна-белага ката Пітэра розным штукам. Кот насіў акуляры і сядзеў рахмана перад кнігай, робячы выгляд, што чытае яе. З гэтага часу Вэйн пачаў маляваць катоў, падобных да людзей. Ён стварыў тысячы малюнкаў, на якіх коцікі слухаюць оперу, граюць у карты і нават трапляюць у аўтамабільную аварыю. Вядомы пісьменнік-фантаст Герберт Велс пісаў: «Ён вынайшаў стыль катоў. Кашэчае грамадства, цэлы свет катоў». Англійскія каты, якія не выглядаюць і не жывуць, як каты Луі Вэйна, саромеюцца саміх сябе. Пад канец жыцця Вэйн пакутаваў ад псіхічнага расстройства. Яго змясцілі ў Бэтлемскую каралеўскую бальніцу, вядомую пад назвай Бэдлам. Там быў сад і гадавальнік для катоў, і Вэйн працягваў маляваць, як душа жадае. Серыя з 6 працаў Вэйна часта выкарыстоўваецца як прыклад у падручніках па псіхіятрыі для ілюстрацыі змены творчага стылю у выніку развіцця псіхічнай хваробы з цягам часу. Аднак невядома, ці былі гэтыя малюнкі створаныя ў тым храналагічным парадку, у якім іх звычайна дэманструюць у падручніках. Складаныя, фрактальна-геаметрычныя ўзоры могуць быць проста ўспамінамі Вэйна аб працах яго маці, якая стварала ўзоры для дываноў. Пра катоў у мастацтве можна размаўляць бясконца. Але сцісласць – сястра таленту, таму я зараз завяршаю сваю лекцыю. Дзякуй за вашу увагу. Дзякуй, дарагі сябар, за тваё цікавае і змястоўнае апавяданне. На заканчэнне я хачу падзякаваць свайму лепшаму сябру, AI-дызайнеру, які стварыў некаторыя карцінкі для гэтага кароткага аповеда, а таксама Вікіпедыі, невычэрпнай крыніцы інфармацыі пра ўсё на свеце, уключаючы коцікаў.